Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакте, на канале YouTube. Палітычная апазіцыя актыўна рыхтуецца да ўдзелу ў прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Байкотчыкі іх троляць і кажуць, што яны працуюць на дзеючы рэжым. Што сапраўды адбываецца зараз у палітычнай сферы Беларусі, мы абмяркуем з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук Павел Усаў. Добрый день, спадар Павел. Давайте я вот з самага пачатку. А вы прыхільнік удзелу ці байкоту? Я прыхільнік не ўдзелу, то бок байкоту, і патлумачу чаму. Прычына простая. У дадзеных умовах удзел у выбарах ён фактычна нічога не змяняе, не выконвае ніякіх палітычных мэтаў. І папярэднія ўдзелы гэта паказалі, і, напрыклад, у дачыненні да кампаніі 2015 году я быў прыхільнікам не ўдзелу і байкоту кампаніі парламенцкай 2016, таксама 2019 году. Я быў, скажем, прыхільнікам ідэалагічным якраз такі не ўдзелу, бо па прычыне таго, што апазіцыя не можа змяніць умову правядзення выбараў, умову правядзення працэсу падліку галасоў, яна становіцца элементам палітычных маніпуляцыяў, якія выкарыстоўваюцца з боку ўладаў. Калі мы кажам і аналізуем палітычны ўдзел у выбарах ва ўмовах аўтарытарызму, то мы павінны і бярэм прыклады з той жа самай Украіны, Грузіі ці Югаславіі ў 2001 годзе, то заўсёды павінны браць пад увагу адзін ключовы элемент. Усе выбары ў аўтарытарных краінах, ці напаўаўтарытарных, ці гібрыдных, якіх яшчэ акрэсліваюць, яны маюць сэнс толькі ў тым выпадку, калі становяцца элементам масавых вулічных пратэстаў, якія па факту і прыводзяць да зменаў, да дэмакратызацыі. Гэта адбылося ва ўкраіне, Грузіі, часткова гэта адбылося ў Кіргізіі, рэвалюцыя тюльпанаў, так, і самы такі яскравы прыклад, які ўсе прыводзяць, гэта 2001 год Югаславія, калі Мілошевіч быў зрынуты. У Беларусі таксама мы мелі у пэўным сэнсе такую формулу удзелу ў палітычных выбарах, у выбарах у 2006 годзе, калі быў адзіны кандыдат, і калі гэты кандыдат падрыхтоўваў грамадства для вулічных пратэстаў, што ў выніку сфарміравала так званую плошчу Каліноўскага 2006 году. З 2010, пасля 2010 году, асабліва пасля 2014 году, пасля падзеяў ва ўкраіне, рэвалюцыйны, так бы мовіць, дыскурс у серадовішчы апазіцыйным, увогуле ў палітычнай прасторы Беларусі, ён цалкам адкінуты. І ў гэтым кантэксце, калі у апазіцыі няма ніякага інструментарыя ціску на ўлады, інструментарыя мабілізацыі грамадства, удзел пераўтвараецца у фактычна фарс, пераўтвараецца ў такое шоу, якое выгадна толькі выключна ўладам, а не апазіцыі, не грамадству. Вы узгадалі 2006 год, адзінага кандыдата, але зараз апазіцыя таксама імкнецца абраць адзінага кандыдата. І нават не той, што імкнецца, ўжо сфармавала кааліцыю, аб'явіла праймерыс, сабралі людзі, якія прэтэндуюць на ролю адзінага ад апазіцыі, прычым вырашаецца гэта не так, як раней, недзе там кулуарна, калегіяльна збіраліся, абмяркоўвалі, там, што яны там запалкі цягнулі, ці яшчэ што. Зараз нібыта усе будуць удзельнічаць, хто захоча, у выбары гэта адзінага. Чым гэта дрэнна? Сам па сабе, калі мы кажам фармальна, сам па сабе факт выбара адзінага, як сімвале аб'яднанай апазіцыі, якая фактычна не мае ніякага ўплыву на грамадства, магчыма, з пункту гледжання такіх тэхнічных, фармальных пытанняў гэта не кепска. Але калі мы кажам пра сур'ёзную палітыку, пра змест, пра напаўненне, то тут ужо змяняецца кантэкст. Я калісьці пісаў, што
фарміраванне адзінага агульнага фронту апазіцыйнага, ён мае сэнс толькі тады, калі гэта праходзіць праз доўгі перыяд, гэта доўгатэрміновы праект, калі сапраўды адзіны становіцца сімвалам гэтага аб'яднанага фронту і становіцца рэальнай альтэрнатывай для існуючай улады. Ну, у пэўным сэнсе такім быў, напрыклад, Міленкевіч. І нават тады, у 2006 годзе, таксама быў уже кангрэс, таксама нейкія выбары праходзілі ў рэгіёнаў дэлегатаў і гэтак далей. Так ці інакш гэта скончылася і было звязана з рознымі канфліктамі, нават са скандаламі, мы памятаем на кангрэсе. І то ў выніку мы мелі два кандыдаты, нібы ад апазіцыі Казуліна, памятаем. І калі няма вось гэтай доўгатэрміновай стратэгіі, а яе няма, бо адзінага і вось гэтае аб'яднанне, яно толькі на 2020 год. Яно не на 2025 год, яна там не на наступнае дзесяцігоддзе, бо гэта аб'яднанне такое фундаментальнага, кансалідаванага адзінага фронту, яно павінна было быць сфарміраванае значна раней, а не за паўгады да выбараў, што сцвярджае пра тое, што гэта выключна фармалізм, без зместу. І таму эфекту гэтага ніякага палітычнага мець не будзе. Гэта першы момант. Другі момант. Адзіны гэта элемент вось гэтай мабілізацыйнай рэвалюцыйнай канцэпцыі. Без адзінага кандыдата, без адзінага апазіцыйнага фронту, які павінен быў бы мабілізаваць увесь пратэсны электарат, удзел у выбарах ён без сэнсу. І вось гэта ёсць такой ланцуг. Апазіцыя кансалідуецца ў адзіны фронт, выбірае адзінага кандыдата. Адзіны кандыдат пры дапамозе розных тэхналогій, піар-тэхналогій становіцца відавочнай альтэрнатывай для існуючага рэжыму. Ён мабілізуе грамадства, ён выступае як генератар незадаволенасці і праваднік гэтай незадаволенасці. У выніку гэтага адбываецца рэвалюцыя. У дадзеным кантэксце, калі з гэтай формулы, з гэтага ланцугу выпадае рэвалюцыя, вулічныя пратэсты, адзіны кандыдат проста становіцца дэмакратычным спарынг-партнёрам, то бок вось такой фікцыйнай альтэрнатывай, якую ўлады могуць выкарыстаць, скажам, паказаўшы, што вось глядзіце, у нас дэмакратыя, вось ёсць аб'яднаная апазіцыя, ніхто ёй не перашкаджае удзельнічаць у выбарах, але, напрыклад, тая ж самая апазіцыя не ставіць нейкіх важных перадумоваў. Скажам, не кажа пра тое, што калі вы не дапусціце нашых прадстаўнікоў у падліковыя камісіі, мы удзельнічаць не будзем. Калі не будуць створаны умовы для нармальнага электаральнага працэсу, мы удзельнічаць не будзем. То бок, апазіцыя пагаджаецца удзельнічаць у працэдурах выбарчых, і пагаджаецца на тыя умовы, якія існуюць. Калі ўлады будуць фальсіфікаваць 100% без нейкіх перашкодаў вынікі выбараў і апазіцыя не мае магчымасці на гэта паўплываць, то фактычна яна распісваецца ў сваім бяссіллі вось у гэтым фармалізме. Без рэальнага, без реальной политической борьбы. Павел, я допускаю, что вы не глядели нашу программу, наш эфир, где Павел Северынец рассказывал про свою программу, калі ён стане адзіным кандыдатам. Дарэчы, не будем, конечно, забегать наперад, але шмат хто ж з экспертаў-аналітыкаў прадказвае менавіта Северынца у якасці адзінага кандыдата. Так вось, у Северынца ўсё тое, што вы зараз сказалі ў другім пункце, у яго і прапісана. Па-першае, патрабаванні зняцця Ярмошынай з пасады старшыні Цэнтрвыбаркама. Другое, неудзел у выбарах Александра Лукашэнкі. І, маўляў, калі гэтыя умовы не будуць выкананыя, то неудзел у выбарах і там, скажем так, нейкія пратэстныя дзеянні. Вот пратэст, пра які вы кажаце, вось умовы, пра якія вы кажаце. Я якраз гэтую праграму глядзеў і таксама лічу, што з вось таго комплексу кандыдатаў Северынец найбольш выгадна выпадае, менш дыскрэдытаваны, скажем так, менш было ў яго палітычных ляпаў у параўнанні з іншымі. Але я не ведаю, ці пагадзіцца аб'яднаная апазіцыя
так бы мовіць, аб'яднаная апазіцыя на умовы северынца. Бо штосьці мне падказвае, што калі северынец адмовіцца менавіта ён як прадстаўнік аб'яднанай апазіцыі, гэта аб'яднаная апазіцыя распадзецца і з'явяцца яшчэ адны кандыдаты, якія пажадаюць паўдзельнічаць ад гэтай аб'яднанай апазіцыі у якім я выбачаюся, што перабіваю, якім вы бачыце працэс распаду? Там же ж размова ідзе пра тое, што калі будзе абраны адзіны, потым кааліцыя збярэцца і распрацуе агульную праграму дзеянняў, увогуле праграму для вот гэтага свайго адзінага. Яна распрацавала, а северынец кажа: хлопцы, мне гэта не падыходзіць. Яны скажуць: ну, не падыходзіць, то мы пайшлі па дамам, так? Ну, гэта, па-першае, пра гэта выказваецца северынец, па-другое, уся гэтая кампанія наш павінна разумець, што гэтыя умовы не будуць выкананы. Ну, не будуць яны выкананы. Усе мы разумеем, вы, я, гледачы, слухачы, яны разумеюць, што гэтыя умовы невыканальныя. Ну, тады патлумачце мне, які сэнс вось гэтай кааліцыі і выдвяжэння адзінага, калі ўсё застанецца так, як яно ёсць сёння. Гэта альбо гэта папулізм, альбо просто насамрэч на ўсе тыя, хто аб'ядноўваюцца вось у гэтую кааліцыю, яны насамрэч не ведаюць, што рабіць, як рабіць, якая павінна быць стратэгія, і ўсе гэтыя дэкларацыі яны не маюць ізнову практычнага сэнсу. Я перакладу ваши словы з палітычнай мовы, доктара палітычных навук на мову звычайных людзей. Северынец становіцца адзіным кандыдатам, і кааліцыя распадаецца. Калі не северынец становіцца, а нехта іншы, то мы прыходзім да таго, з чаго вы пачыналі. Удзел кандыдата ад апазіцыі, хай адзіны, не адзіны, але у такім вот фарсе. Безумоўна. Ну, давайте так простай логікай. Вось сабраліся там 5 партыяў, там, плюс яшчэ там кандыдаткі, так? Яны хочуць удзельнічаць у выбарах. То яны ж, уся гэтая кансалідацыя адбывалася дзеля ўдзелу ў выбарах 2020 году. Вось яны сабраліся. Яны разумеюць, што сітуацыя у Беларусі не зменіцца, што ўлады не пойдуць яны нават на звальненне Ермошына, якая эфектыўна выконвае свае абавязкі. І тут прыходзіць, уключаецца ў барацьбу северынец, які кажа, што, прабачце, я не буду удзельнічаць, таму што сітуацыя не змянілася. Ну, а дзе тады логіка? Но логікі палітычнага вось гэтай кансалідацыі няма. Толькі атрымоўваецца, што гэта нейкім чынам часовая палітычная імітацыя. І знову палітычная імітацыя без нейкага адказнага падыходу да палітычных працэсаў, якія існуюць у краіне. На пачатку трэба, канешне ж, атрымаць інструментарый уздзеяння на палітычную сітуацыю ў краіне, прынамсі, магчымасць нейкім чынам напалову, прынамсі, фарміраваць працэс падліку галасоў. Калі апазіцыя не мае магчымасці прымусіць улады да элементарных саступак у працэсе фарміравання выбарчых камісіяў, то мне падаецца, усе гэтыя глобальныя дэкларацыі, яны акрамя папулізму палітычнага не маюць ніякіх рэальных падстаў. Добра, возьмем другую частку удзельнікаў, патэнцыйных удзельнікаў гэтай выбарчай кампаніі. Гэта Мікола Статкевіч, які выдатна ведае, што яго кандыдатуру не зарэгіструюць, і адпаведна ўжо рыхтуе сваіх 8 сяброў Оўшына, 30 кандыдатаў Міколы Статкевіча, якія будуць працаваць менавіта на пратэст. Прычым ён кажа, што можа будзе нават 31-й яго кандыдат, гэта северынец. Такія таксама будзе працаваць на пратэст. Вот вам пратэстная частка, якія, в прынцыпе, не разлічваюць на удзел, на нейкую там міфічную перамогу, а менавіта скіраваныя на арганізацыю пратэста.
На маю думку, усе гэтыя ініцыятывы гэта жаданне выжыць у умовах існуючага палітычнага рэжыму, захаваць у пэўным сэнсе за сабою інфармацыйную прастору, не выпасть з гэтай інфармацыйнай прасторы, і ўсё гэта робіцца дзеля гэтага, то бок дзеля звычайнага палітычнага піару і, на жаль, без рэальнага зместу, бо усе разумеюць, што на сённяшні момант ніводная не палітычная партыя, не кансалідаваная апазіцыя, яна не мае такога патэнцыялу, каб павесці за сабою грамадзянаў. Гэта першае. А па-другое, ніхто з лідараў, так бы мовіць, гэтага магчымага пратэснага руху не ведае, што з гэтымі людзьмі рабіць. І перш чым прызываць на вуліцу, трэба ж разумець, якім чынам кіраваць вось гэтым пратэсным патэнцыялам, пратэстоўцамі, што рабіць, калі людзі выйдуць. У нас, на жаль, ёсць два прыклады даволі негатыўных таго, калі людзі на вуліцы выходзілі і потым фактычна на гэтым рэвалюцыі ў Беларусі скончваліся ў 2006 годзе, ў 2010 годзе, і вось гэтая дэзарыентацыя саміх лідараў апазіцыі ці рэвалюцыі, невалоданне практычным інструментарыем арганізацыі пратэстаў. Пратэст гэта не тое, што людзі выйшлі, пастаялі і разышліся. Пратэст, на жаль, можа прыбраць тыя формы, якія яна набыла ва ўкраіне ў 2014 годзе. Усё гэта трэба ўлічваць, усё гэта трэба разумець. І на сённяшні момант, я скажу шчыра, я не ведаю ніводнага палітычнага лідара ў Беларусі, які мог бы сказаць, што вось гатовы да ўсіх сцэнароў, якія могуць разгортвацца на беларускай плошчы. А калі чалавек не гатовы да гэтага, то прызываць, на маю думку, людзей на плошчу, гэта безадказна. Аргумент, які не раз гучаў у мяне ў эфіры ад тых, хто скіраваны на ўдзел у гэтай выбарчай кампаніі. Удзел у выбарчай кампаніі у любых яго формах дае магчымасць збіраць фактуру аб парушэннях, якія адбываюцца падчас гэтых выбараў. І потым прадстаўляць гэта на суд як беларускай грамадскасці, так і міжнароднай грамадскасці. Калі ж такога удзелу не будзе, калі ввогуле апазіцыя не будзе удзельнічаць у выбарах, значыцца будзе ўлада і стаўленік улады, што дае магчымасць празрыста і сумленна лічыць галасы, а потым прадставіць міжнароднай супольнасці. Паглядзіце, мы вот нават на відэокамеру знялі, як мы тут сумленна лічылі ўсе галасы, як людзі галасавалі. Сумленныя выбары празрыстыя, як вы можаце іх не прызнаць? Ведаеце, тут ужо мы павінны казаць пра такую памяць гістарычную нашага грамадства. Калі дапусціць, што Лукашенко легітымны прэзідэнт, то, канешне, гэтыя выбары без удзелу апазіцыі можна прызнаць. Але калі падыходзіць з гістарычнай перспектывы, змены неканстытуцыйныя змены, пачаўшы ад 1995, асабліва 96 году, усе працэдуры выбараў, якія праходзілі з 95 па 2018, яны паказваюць, што ў Беларусі не дэмакратычны рэжым. Ён не дэмакратычны. Удзельнічае апазіцыя ў выбарах, не удзельнічае, ён Павел, ну вы ж доктар палітычных навук, вы ж ведаеце такі прынцып рэал-палітык. З сучаснай геапалітычнай сітуацыі... Калі мы кажам пра рэал-палітык, то таксама удзел апазіцыі, доказы апазіцыі, фальсіфікуюцца выбары, не фальсіфікуюцца, яны значэння не маюць, абсалютна ніякага. І мы гэта бачым з 2014 году, калі пачалася вайна ва ўкраіне, санкцыі з беларускага рэжыму, з тых людзей, якія фальсіфікавалі выбары, якія пераследавалі апазіцыю, якія саджалі апазіцыю, пракуроры, суддзі, міліцыянты, спіс, у які ўваходзіла 300 асобаў, з доказамі, з фактурай. Усё гэта было прадстаўлена міжнароднай супольнасці. Санкцыі з гэтых людзей былі знятыя.
Так а кому што вы збіраецеся зараз даказваць, калі на першым месцы ёсць рэалпалітык? Ну тады ж Калі Лукашенка запрашаюць у Аўстрыю, неважна, якім чынам ён быў выбраны, калі прадстаўнікоў беларускага парламенту дэлегацыямі сустракаюць у той жа Польшчы, калі прадстаўнікі еўрапейскага парламенту і еўрапейскіх краінаў прыязджаюць у Беларусь, вось ён і рэалпалітык. І калі мы кажам з пункту гледжання рэалпалітыкі, то тым больш. Неважна, удзельнічаеце, не удзельнічаеце, то бок гэта падман. Таму што тыя, хто удзельнічаюць, разумеюць, што іх доказы нікаму не патрэбныя. Ну, у любой сітуацыі трэба ж захаваць твар. Тады вот пра тую сітуацыю, калі вы кажаце зняццё санкцый, тады былі вызваленыя палітвязні з вязніцаў. І гэта дало падставу захаваць твар пры любой выкананні гэтых вот. Мы ж вот не рэалпалітык, а вот ён выканаў, ён перавыхаваецца, і таму вот мы здымаем санкцыі. Так і тут. Да, ёсць гістарычная памяць, да, ёсць рэалпалітык, але каб захаваць твар, яны скажуць, так во, рэжым, да, там было, но ён перавыхаваўся, бачыце, празрыстыя сумленныя выбары правёў. То бок, каб даказаць Захаду, што у Беларусі недэмакратычны рэжым, трэба, каб тут пралілася кроў атрымоўваць. Трэба удзельнічаць у выбарах па логіцы прадстаўнікоў. Мы добра ведаем, які падыход Захаду да Беларусі, да іншых краінаў, які падыход да аўтарытарных рэжымаў, заўсёды былі падвойныя стандарты. Трэба думаць пра тое, што можа атрымаць з гэтага беларускай апазіцыі, трэба перастаць там даказваць нешта Захаду, бо гэта бессэнсоўна. Я думаю, што перш за ўсё павінна апазіцыя захаваць свой твар перад беларускім грамадствам, а яна свой твар ужо даўным-даўно страціла. Ну, на жаль, непрыемны твар у беларускай апазіцыі у беларускага грамадства, і трэба нейкім чынам рэабілітаваць беларускую апазіцыю, а ўдзел у выбарах да гэтай рэабілітацыі, на жаль, не вядзе, трэба нейкія механізмы. І тут ёсць прапанова таго, перш за ўсё, канешне, трэба ж разумець, што сам па сабе байкот, ён, на жаль, не паўплывае на вынікі гэтых працэсаў, але можна спакойна патлумачыць як беларускаму грамадству, так і міжнароднай супольнасці, што ёсць вось факты. Факты таго, што заканадаўства, палітычныя ўмовы не даюць магчымасць больш-менш роўнага ўдзелу апазіцыі ў выбарах. Ёсць інструмент фальсіфікацый, няма доступу прадстаўнікоў незалежных да падліку галасоў. Мы ў такіх умовах не будзем удзельнічаць у выбарах і прызываем усё нашае насельніцтва, беларусаў, не браць удзел у працэсе фальсіфікацыяў і маніпуляцый. І ніхто не перашкаджае назіраць за тым, як будуць заганяцца людзі на выбарчыя участкі, як будуць фальсіфікавацца, пісацца вялікая яўка, як гэта было на папярэдніх парламенцкіх выбараў. Выбары, скажем так, не адбыліся, скажем так, яўка была завышана, менавіта фіктыўна завышана праз маніпуляцыі. І вось гэта падстава, калі мы кажам пра фармалізм, лічыць, што выбары не адбыліся. І пры гэтым апазіцыя захавае твар, што яна не удзельнічала на падтанцоўкі ва ўладу, што не дазволіла ўладам выкарыстаць іх як прыклад таго, што вось мы змяняемся, у нас апазіцыя удзельнічае ў выбарах, у нас, паглядзіце, парад дэмакратыі, можна збіраць подпісы, хадзіць там з флагамі па вуліцах, а вы нігдзе. Давер да апазіцыі не змяняецца, апазіцыя не становіцца больш пазнавальнай, тым больш яна не становіцца ўнутрана больш кансалідаванай. Ад удзелу ў выбарах колькасць чальцоў партыяў не павялічваецца, яны як застаюцца мікрапартыямі, абсалютна, на жаль, маргіналізаваныя, так і застаюцца, і выбары не дадаюць палітычнай энергіі для партыяў, для рухаў. Яны, на жаль, застаюцца на тым жа самым узроўні, і ўлады не дазваляюць ім таксама падымацца з гэтага ж самага ўзроўню, у які яна іх загнала некалькі гадоў таму. І што больш для мяне з'яўляецца праблемай, што апазіцыі ў гэтых умовах камфортна.
У гэтых умовах комфортна. Можна не працаваць з насельніцтвам, казаць, улады нам не дазваляюць, можна не выкладацца на выбары, казаць пра тое, што вось мы абмежаваны. І ніхто не намагаецца паспрабаваць нейкага іншага інструментарыя для працы з насельніцтвам для барацьбы з гэтым рэжымам. На маю думку, прынамсі, байкот – гэта маральна добрая пастава ў дадзеных умовах. Калі мы не можам змяніць ні праз плошчу, ні праз удзел у выбарах сітуацыю ў краіне, і гэтым удзел у плошчы, удзел у нейкіх пратэстах, гэтым можна было б патлумачыць удзел у электаральнай кампаніі, то гэта так, гэта дапускаецца. А калі усе гэтыя механізмы яны не працуюць, інструментаў, дадатковых рэсурсаў, каб прымусіць гэтыя механізмы працаваць няма, то маральна правільным, на маю думку, і палітычна правільным падыходам у дадзеных умовах гэта не ўдзел у фальсіфікацыях. І, дарэчы, вяртаючыся да рэалпалітык. Захаду не патрэбны перамены ў Беларусі. Захаду на сённяшні момант даволі комфортна жыць з аўтарытарным, знову, калі мы кажам пра сітуацыю ва ўкраіне, абсалютна комфортна са стабільным аўтарытарным рэжымам, чым з магчымай нестабільнай дэмакратыяй. І таму зараз такі пашыраны дыялог з Еўропай, з США, вяртанне амбасадара амерыканскага, бо канцэпцыя каляровых рэвалюцый у Беларусі і ўвогуле, калі мы кажам пра аўтарытарныя рэжымы, яна цалкам адрынута. І гэта не толькі тое, што сталася ва ўкраіне, а гэта Сірыя, гэта Егіпет, гэта Лівія, дзе адбылася так званая арабская весна і, на жаль, прывяла да вялікіх праблемаў. І таму на сённяшні момант, можна сказаць так, пасля 2011-2014 году канцэпцыі каляровых рэвалюцый, праз якія змяняюцца рэжымы, на сённяшні дзень не існуе. І таму Захад пераходзіць на новы падыход, сфарміраваўся, гэта канцэпцыя суіснавання з аўтарытарнымі сістэмамі і ў пэўным сэнсе эвалюцыя гэтых сістэмаў, невядома там з якім вынікам, але вось гэтае суіснаванне. І я думаю, што для Захаду чарговая рэвалюцыя на постсавецкай прасторы гэта большы выклік, чым існаванне стабільнага аўтарытарызму. Тым больш, што зараз аўтарытарызм у Беларусі ўспрымаецца як аўтарытарызм з чалавечым тварам. Это ўжо не апошні дыктатар Еўропы. Такім чынам, калі раней казалі пра тое, што Лукашенко утрымліваецца ва ўладзе дзякуючы фінансавай і палітычнай падтрымцы Крамля, то зараз можна казаць, што і дзякуючы далей будзе утрымлівацца палітычнай, а можа і эканамічнай падтрымцы Вашынгтона і Брусэля. Не думаю, што будзе гэтая падтрымка. Зараз, безумоўна, для Лукашенка, я б не сказаў бы, што камфортная сітуацыя. Канешне, з ціскам Расіі гэты камфорт, ён памяншаецца. Але калі мы кажам пра вось гэтае палітычную сітуацыю, то так, вось гэты узнікае камфорт, дыялог, Беларусь адчыняе дзверы для еўрапейскіх палітыкаў, бо раней, канешне, Беларусь разглядалася як апошняя дыктатура, з Лукашенко як руканепаціскальны. Ён быў у палітычнай ізаляцыі, зараз гэтай ізаляцыі няма, ёсць і стварылася пэўная сфера камфорта. Але з усходу зараз пашыраецца ціск і ёсць пагроза. І калі зняўся адзін палітычны ціск з боку Захаду, то ўзнік іншы палітычны і геапалітычны ціск з боку Расіі. І якраз такі да вось новай канфігурацыі палітычных адносінаў Лукашенко не зусім гатовы. Калі ён увесь час быў гатовы да вось гэтай канфрантацыі з Захадам, то на сённяшні момант ён не гатовы да такой канфрантацыі з Расіяй, якая была ў яго з Захадам да 2014 году. Тым больш, што залежнасць ад Расіі даволі вялікая. І выйсці з гэтай залежнасці Лукашенко не можа. Ён не можа выйсці з зоны камфорта. Вось гэта ён прызвычаюся да гэтага камфорту, калі Лукашенко, калі Расія ўвесь час падтрымлівала і сістэму палітычную, сістэму эканамічную, а зараз кранік
пачаў закрывацца, то і прымушае яго выйсці з зоны камфорту, ён да гэтага выхаду не гатовы. Вы сказали про тое, што каб захаваць твар апазіцыі, лепш выйсці байкот адносна гэтых выбараў. Але вот я не адзін раз чуў про тое, што арганізаваць сапраўдны байкот нават значна складаней і затратней, чым арганізаваць добры ўдзел у выбарчай кампаніі. Разумееце, што мы якую мэту мы пераследуем. На сённяшні момант не ўдзел, бо удзел у выбарах ён павінен прывесці да нейкіх змен, ну лагічна. Так, як я ўжо казаў, да рэвалюцыі, да ціску на ўлады, да саступак і гэтак далей. По факту байкот сам по сабе таксама. Ён павінен быў бы прымусіць улады да нейкіх саступак. Я на 100% згодны, што калі б у апазіцыі былі б рэсурсы арганізаваць добры байкот, то пра гэты байкот бы ніхто не задумаўся, бо гэтых рэсурсаў было б дастаткова, каб прымусіць улады пайсці на саступкі праз удзел у выбарах. На сённяшні момант у апазіцыі няма рэсурсаў для арганізацыі удзелу, для арганізацыі байкоту, які прывёў бы да рэальных палітычных зменаў. Нема. Але іміджавыя страты, палітычныя страты, рэсурсныя страты ад удзелу у выбарах, у якіх апазіцыя нічога не можа змяніць, ён значна большы, чым ад байкоту. Бо, на жаль, на працягу ўсіх папярэдніх удзелаў вось гэты доказ. Ніякія мэты, нават сярэднія мэты праз удзел апазіцыі ў выбарах не былі дасягнуты. Сістэма засталася тая ж самая, фальсіфікацыі тыя ж самыя, мікраапазіцыя тая ж самая, аўтарытэт апазіцыі не падняўся, адзінага пазнавальнага кандыдата ці лідара у апазіцыі ці ў грамадстве няма. Вось вынік усіх гэтых удзелаў. Дзе гэты вынік? Байкот, як я ўжо падкрэсліў, гэта збольшага у сённяшніх умовах выключна маральны падыход да той сітуацыі, у якой ты нічога не можаш змяніць. Калі ты не можаш перамагчы зло, то прынамсі не ўдзельнічай у гэтым зле. Калі ты не можаш змяніць працэс фальсіфікацыі, маніпуляцыі, калі ты не можаш прымусіць улады перастаць фальсіфікаваць выбары, то прынамсі не станавісь часткай гэтых маніпуляцыяў, якія ўлады могуць выкарыстаць, паказаць, што апазіцыя слабая, што за яе ніхто не галасуе, але пры гэтым паказаць, што ў нас дэмакратыя, што вось выбары, што Лукашенко фармальна перамог з альтэрнатыўным кандыдатам, і што альтэрнатывы дэ-факта ў Беларусі няма. І тут мы прыходзім яшчэ да гэтых спарынг-партнераў штучных, якія улады могуць выставіць, калі апазіцыя не будзе браць удзел. У 2015 гэта была Тацяна Караткевіч, у 2020 годзе апроч, скажем так, кандыдата ад аб'яднанай апазіцыі яшчэ можа быць там 1 ці 2 а-ля дэмакратычных кандыдатаў. Тут таксама выклік для апазіцыі. То бок апазіцыя нават, калі мы кажам пра частку вось гэтай аб'яднанай апазіцыі, яна не можа, не ў стане нейтралізаваць стаўленнікаў улады. То бок яна змагаецца з самой сістэмай, хоча перамагчы Лукашенка, а ізаляваць, паказаць сапраўдны твар вось тых людзей, якія выкарыстоўвае улада для дадатковых маніпуляцый, яна не можа. Што гэта ж тады за апазіцыя? Калі б гэта была адзіная, аб'яднаная, моцная, структурызаваная апазіцыя, пазнавальная, аўтарытэтная ў грамадстве, такіх альтэрнатыўных бы кандыдатаў нават не ўзнікла. Але калі сапраўднага байкоту арганізаваць няма ні сіл, ні рэсурсаў, то это просто не ўдзел. А просто не ўдзел – гэта канчатковае знікненне з інфармацыйнага і электаральнага поля. А чаму знікненне? Пачакайце, ніхто не перашкаджае. І так беларуская апазіцыя доступу да дзяржаўных СМІ не мае. Хто перашкаджае выкарыстоўваць тыя рэсурсы, якія ёсць. Незалежныя СМІ, журналістаў, той же Еўрарадыё, Белсат. Тая частка дэмакратычна-электаральнага электарату, яна ў апазіцыі захаваецца. Я даволі часта прыводжу прыклад, беручы пад увагу тыя сацыялагічныя пытанні, якія праводзіліся, што фактычна электарат апазіцыі
мэтавы электарат апазіцыі ён складае каля 1 мільёна чалавек. 1 мільёна, ну гэта тыя, хто прытрымліваюцца дэмакратычных каштоўнасцях, хто ў сталай такой апазіцыі да рэжыму, 1 мільён. І пытанне, дзе гэты 1 мільён? Чаму апазіцыя на працягу столькіх гадоў не працуе з гэтым 1 мільёнам? Чаму не гэта дастаткова, нават з гэтага 1 мільёна дастаткова 500 тысячаў, каб мабілізаваць, каб нейкім чынам арганізаваць сапраўдны рух, які б мог бы прывесці да зменаў. Не трэба працаваць пакуль што. Працаваць з тымі, хто дэзарыентаваны, хто не ведае, таму ўсё роўна. Вось, 1 мільён, ну, фактычна, каля 1 мільёна свядомых людзей. Бярыце і працуйце. Працуйце. Хто перашкаджае, выкарыстоўваючы тыя рэсурсы, якія ёсць. Дзякуй вялікі. Павел Усаў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.